Вось даль перавязалася істужкаю лясоў, вось вёска паказалася з-за ўзгорку з патайкоў. Усё хаты саламяныя, стаяць, як капякі, схіліліся, як п'яныя, над люстраю ракі. Вось колькі б не пісаў, ніколі лірыкі не атрымлівалася. Усё сатыра. Дедушка, ну мы тут уже включили. Давай поговорим. Что? Мы тут уже все включили. Включили? Да? Хорошо. Ну так про что ты хочешь, каб я тебе распавядаў? Например, как ты в Дзержинске работал. У Дзержинску я не працаваў. Я там вучыўся. Ён тады Койданова называўся. Давай лепш пачнем спачатку. Давай. Ну тады записывай. Прадзеду было што расказаць сваёй праўнучцы Вараньцы. Жыццёвы шлях Кандрата Крапівы быў доўгім. Пражыў ён без малага 95 гадоў, а гэта амаль цэлы век. Але галоўная падзея ў жыцці Кандрата Крапівы здарылася ў канцы 19 стагоддзя. Ён нарадзіўся на свет. Адбылося гэта 22 лютага па новаму стылю 5 сакавіка 1896 года у вёсцы Нізок Уздзенскай воласці Мінскай губерні Ігуменскага павета. Нізок вельмі старадаўняя вёска. Гісторыкі лічаць, што яна мае больш чым 500-гадовую гісторыю. Уся эта гісторыя з яе ўзлётамі, падзеннямі, трагедыямі і фарсамі быццам бы адбілася ў генах Кандрата Кандратавіча і выплеснулася ў яго творчасці саркастычным, дасціпным народным смехам. Ужо ў самім яго нараджэнні перапляліся і смех, і слёзы, і нават элементы народнай містыкі. Вось на гэтым месцы стаяў некалі дом Кандрата Кандратавіча. Дом гэты не захаваўся, ён згарэў яшчэ да вайны, зараз яго няма. Але ў тым доме нарадзілася не адно пакаленне Атраховічаў. Калі нарадзіўся сам Кандрат Крапіва, то яго бацькі Кандрат Михайлович і Пелагея Данілаўна былі, з аднаго боку вельмі ўзрадаваны, а з другога боку яны былі вельмі занепакоены, і было з чаго. Бо з 8 дзяцей, якія нарадзіліся да гэтага моманту, у сям'і у жывых заставаліся толькі дзве дзяўчынкі, і адна з іх таксама хутка памерла. Вясковыя бабулькі сабраліся на нараду. Думалі, думалі і вырашылі, што адзінае выйсце з гэтага становішча у тым, каб назваць дзіця імем бацькі. Бацька Кандрат і сын будзе Кандрат. Бо бацька крэпкі дужы мужык, пражыў ужо немала гадоў, выжыў, таксама і сын выжыве. Так ён стаў Кандратам Кандратавічам. І вось калі Кандрат Кандратавіч быў ужо у вельмі такім сталым узросце, ён смяяўся, казаў: вось бы ўзрадаваліся тыя бабулькі, калі б даведаліся, што я пражыў ужо шмат і шмат гадоў. Жук важна крочыць перадом, за ім мурашка сціпла. Жук ганарліва: вось мой дом. І тут мурашка ўліпла. Кандрат Крапіва. Але ж вернемся ў кабінет нашага героя і паслухаем, аб чым ён размаўляе з праўнучкай. Дедушка, а когда ты стал стихи писать? Я, Варанька, тады якраз вучыўся ў вучылішчы ў Койданова. І вось, так сказаць, для домашняга ўжытку пачаў пісаць эпіграмы на сваіх знаёмых. Атрымлівалася вельмі смешна. А сейчас пишешь? Да я, Варанька, всё жыццё іх пішу. Эпіграма – это Коротка і дасціпна. Паслухай, вось нядаўна напісаў пра карэспандэнта, это як быццам пра цябе. Як буду я ляжаць ужо ў труне, закончыўшы зямныя справы, ён заклапочаны, рухавы, падскочыць з мікрафонам да мяне і скажа: «Цесната, я ледзь прабраўся, но як вам мітынг спадабаўся?» Але да асэнсавання сябе паэтам былі яшчэ гады вучобы. У 7 гадоў Кандрат Атраховіч стаў вучнем мясцовай царкоўна-прыходскай школы, якая, судзячы па далейшай яго творчасці, добра пахіснула веру ў бязгрэшнасць папоў ды пасеяла пэўныя сумненні наконт рэлігійных догмаў. Спачатку бацька Кандрата палічыў, што такой адукацыі аж занадта для сялянскага хлопца, але пасля перадумаў і адправіў яго на далейшую вучобу, бо ажаніўся ў другі раз і не захацеў дзяліць і без таго невялікую гаспадарку. Ды з мачыхай, па словах самога Кандрата Кандратавіча, цёплыя адносіны ніяк не ладзіліся. А ў гарадскім вучылішчы ў Стопцах у адным класе з Кандратам Крапівой вучыўся брат Якуба Коласа Іосіф Міцкевіч. Іосіф вельмі захапляўся беларускай паэзіяй і мог цэлыя паэмы прачытаць, не заглядаючы ў кніжку. Неяк Кандрат Крапіва пачуў, як Іосіф дэкламіруе верш свайго брата «Плытнікі», і прыйшоў захапленне. У вершы не было той сусветнай тугі, якую Кандрат тады лічыў абавязковай прыкметай сапраўднай паэзіі. Верш быў пра тое, што было блізка і зразумела, пра тое, што мог бачыць кожны дзень. Крапіва падумаў: «Я чытаў Пушкіна, Някрасава, але яны, як я уяўляў, былі недзе ў недасяжных вышынях. А тут просты селянін, брат майго сябра, такі ж, як і я, напісаў такі цудоўны твор». Гэта натхніла яго і надало ўпэўненасць, што зусім не абавязкова лунаць у нейкіх заоблачных вышынях, а можна пісаць пра тое, што побач, ды як пісаць. Праўда, тое, што побач, больш выклікала ў Кандрата смех, чым лірычную тугу. Аднак жа як свінню не кліч, яе заўсёды выдасць лыч. Кандрат Крапіва. У 1926 годзе ва ўзросце 30 гадоў, атрымаўшы ўжо ў пэўных колах прызнанне як пісьменнік, Кандрат Атраховіч паступіў вучыцца ў Беларускі дзяржаўны універсітэт. Бадай, гэта быў адзін з самых плённых перыядаў яго жыцця, хаця шмат у чым і трагічны. Час, калі дазволеная беларусізацыя плаўна сыходзіла на нет, а новая палітыка партыі не пакідала права на асабістае і нацыянальнае. Ну, вось і найпершая кніга Кандрата Крапівы. Вельмі рэдкі яе экземпляр з дароўным надпісам крытыку Адаму Бабарэку, дзе ёсць такія радкі: «Няхай рамкі застануцца для вузасці, а вузасць для рамак». 1925 год у жыцці Крапівы быў вельмі знамянальным. У гэты год выйшла яго першая кніга, адбыўся з'езд маладняка. Кандрат Крапіва урэшце рэшт пераехаў жыць у Мінск. Усяго толькі паўгода, і Кандрат Крапіва разам з Адамам Бабарэкам, Язэпам Пушчам, Уладзімірам Дубоўкам, іншымі напіша заяву аб выхадзе з маладняка і стварэнні новай арганізацыі літаратурнай «Узвышша». Ён будзе падтрымліваць «Узвышша» як толькі магчыма. Ён будзе ўваходзіць у кіруючыя органы этой арганізацыі, будзе дбаць пра яе эстэтычныя задачы, творчыя задачы. І ўсё зменіцца ў ліпені 1930 года, калі будуць арыштаваны яго бліжэйшыя сябры Адам Бабарэка, Уладзімір Дубоўка, Язэп Пушча. Пройдзе трохі часу, і Кандрат Крапіва пад канец 1931 года падпіша заяву аб роспуску маладняка. Як не дзіўна, але з усёй гэтай гісторыі Кандрат Кандратавіч выйшаў трохі патрапаным, але не зломленым. Ён нават ад сатыры не адышоў. Праўда, тое сёе яму давялося тэрмінова перарабіць, нешта дапісаць, нешта закрэсліць, перапісаць, адным словам, каб не надта высоўвацца з генеральнай лініі партыі. Нямала ёсць павадыроў, якія любяць люд працоўны. Затое толькі безумоўна, што любяць яго кроў. Кандрат Крапіва. Дедушка, а ты был на войне? Довелось мне воевать и не раз. На фронте я трапіў в самое пекло. А война – это очень страшно. Война, Варанька, это великое горе для людей. Кандрат Кандратавіч не любіў успамінаць вайну. Ні першую, ні тым больш апошнюю. Давялося яму перажыць не адзін ваенны паход. Ён ваяваў на румынскім фронце ў імперыялістычную вайну, у 1939 у якасці камандзіра стралковай роты, прыймаў удзел у паходзе за вызваленне заходняй Беларусі, ваяваў у вайне з Фінляндыяй на лініі Маннергейма і, вядома, самай жудаснай была Вялікая айчынная вайна. Першы раз Кандрат Крапіва быў прызваны на ваенную службу ў 1915 годзе, у час Першай сусветнай вайны. У кастрычніку 1916 года, у той самы момант, калі армейскія часці, моцна патрапаныя ў баях пад націскам праціўніка, адыходзілі ад Дабруджы, Кандрат Атраховіч з маршавай ротай быў адпраўлены на фронт і апынуўся ў Румыніі у составе 494-го Вярэйскага стралковага палка. Пра гэты свой першы, але далёка не апошні ваенны паход сам Кандрат Кандратавіч напісаў так: «Там я ўпершыню атрымаў баявое хрышчэнне. Не раз быў у сур'ёзных пераплётах, зусім не ведаючы, што гэта толькі кветачкі і што наперадзе яшчэ не адна вайна і не адзін пераплёт». У 1915 годзе 19-гадовага юнака Кандрата Атраховіча, майго дзеда, прызвалі ў армію. Час быў суровы, ішла Першая сусветная вайна. Ось, і яго, як тады казалі, папрасілі пастаяць за веру царя і отечества. І вось пасля заканчэння Гатчынскай школы прапаршчыкаў ён, атрымаўшы афіцэрскі чын, быў накіраваны ў горад Асташкаў на службу. У Асташкаве з будучым акадэмікам адбылася сапраўдная рамантычная гісторыя, нібыта салонная меладрама. У мясцовай бібліятэцы, дзе збіралася ўся гарадская інтэлігенцыя, Кандрат Кандратавіч сустрэў маладую адукаваную асобу, дачку купца Абакшына. Паміж маладымі людзьмі успыхнулі неабыякавыя пачуцці. Але бацька Екацерыны, а менавіта так клікалі пасію Кандрата, упадабаў яе выдаць за іншага. Таму што, па-першае, ён паабяцаў яе унтэр-афіцэру філасофаву. А па-другое, Кандрат усё роўна адпраўляўся на фронт, а вернецца ён адтуль ці не, аднаму Богу вядома. На развітанне Кацярына падарыла свайму мілаванаму срэбны рубель з выявай Кацярыны Вялікай, які як талісман павінен быў засцерагаць яго ў баях. І вось праз шмат гадоў і праз шмат баёў Кандрат Кандратавіч атрымаў нібы вестачку з мінулага, ліст ад Кацярыны Філасофавай, і паміж імі завязалася шматгадовая перапіска. Яны перапісваліся да канца жыцця. І вось калі Кацярыне Петроўне споўнілася 90 гадоў, Кандрат Кандратавіч павіншаваў яе і напісаў ёй такія словы: «В нашем полку долгожителей прибыло», и подписался с сердечным дружеским приветом долгожитель Атрахович. З пісьмамі звязана яшчэ адна, але на гэты раз трагічная гісторыя. Сын Кандрата Крапівы, Барыс, загінуў у Вялікую айчынную вайну пад Сталінградам ва ўзросце 20 гадоў. Яго лісты з фронта былі бязмерна дарагія для Кандрата Кандратавіча. Ён беражліва захоўваў іх усё сваё жыццё і настолькі даражыў імі, што не даваў чытаць нават і сваім блізкім. Ёсць у Кандрата Кандратавіча верш «Развітанне сына», напісаны ім у 1941 годзе. Там ёсць радкі, якія сын гаворыць маці, ідучы на вайну. «Лепш свабодным легчы ў поле ад варожай кулі, чым аддаць сябе ў няволю і цябе, матуля». Можа, паэт гэтым вершам нейкім чынам прадказаў лёс і свайго сына. Можа, не дараваў сабе гэтага ненаўмыснага прародства. Другі баран ні бе, ні мя, а любіць гучнае імя. Кандрат Крапіва. У першыя ж дні вайны Кандрат Крапіва паступіў у распараджэнне палітупраўлення Заходняга фронта. Беларускай групе літаратараў, у якую ўваходзіў і Кандрат Крапіва, было дано даручэнне выдаваць газету на беларускай мове «За савецкую Беларусь». Яе рэдактарам быў Міхась Лынькоў, сакратаром рэдакцыі Ілля Гурскі. У распараджэнні рэдакцыі была выдзелена тыпаграфія, увесь наборны і друкарскі цэх якой разам са штатам змяшчаліся ў трахтонцы. Друкарскую машыну круцілі ўручную. Вось неяк так друкаваліся першыя лісты. Амаль у франтавых умовах. Агітплакат «Раздавім фашысцкую гадзіну» пачаў выдавацца ў ліпені 41-го года. І выдаваўся ён у прыфрантавой паласе. У 42-м годзе ў красавіку агітплакат быў пераўтвораны ў газету-плакат. У гэтым выданні друкаваліся лепшыя беларускія паэты, пісьменнікі: Янка Купала, Якуб Колас, Пятрусь Броўка, Максім Тан, Кандрат Крапіва і многія-многія іншыя. Гэтае выданне было разлічана на чырвонаармейцаў, каб падняць іх баявы дух, бо калі вораг смешны, ён не страшны. На старонках гэтага выдання мы часта бачым прозвішча Кандрата Крапівы. Там былі змешчаны яго вершаваныя творы. Многія, вельмі многія карыкатуры былі падпісаны яго імем. Ён сачыняў вельмі дакладныя, кароценькія подпісы да гэтых карыкатур. А ў 43-м годзе Кандрат Крапіва стаў рэдактарам гэтага выдання. Прайшло шмат год, але гэтая газета і сёння вельмі цікавая, таму што яна з'яўляецца не толькі сведкай эпохі, але і сапраўднай з'явай у беларускім мастацтве. Вострая сатыра Кандрата Крапівы ў гады вайны натхняла і падтрымлівала патрыятычны дух народа. І вось аслу нарэшце ясна стала, каб сонца засланіць, вушэй асліных мала. Кандрат Крапіва. Дедушка, а это правда, что ты доктор? Я доктор наук. А каких наук ты доктор? А есть такая наука, якая вывучае словы, мовазнаўства, лінгвістыка. А есть еще наука, якая называется лінгвагеаграфія. Яна вывучае, як размаўляюць у тых ці іншых мясцінах. Вось і мне давялося займацца такой навукай. У сваёй прафесійнай дзейнасці Кандрат Крапіва прайшоў велізарны шлях ад простага сялянскага настаўніка, так, ён і сялянскім настаўнікам працаваў, праўда, нядоўга, да акадэміка Акадэміі навук БССР. Канчаткова пераехаўшы ў Мінск у 1925 годзе, Кандрат Кандратавіч пачаў працаваць інструктарам Цэнтральнага бюро краязнаўства пры Інстытуце беларускай культуры, а завяршыў свой працоўны шлях у Акадэміі навук БССР. Зараз Нацыянальная акадэмія навук Беларусі. Кандрат Крапіва працаваў у Акадэміі навук 46 гадоў. З іх 25 на пасадзе віцэ-прэзідэнта. Кандрат Кандратавіч быў вельмі дысцыплінаваным супрацоўнікам. Вось і засталася нават пасля яго фраза знакамітая: «На службе трэба выседжваць». Ён і сам выседжваў, ён і патрабаваў ад сваіх падначаленых таксама. А выседжваць трэба было яшчэ шмат чаго. Ад руска-беларускага, беларуска-рускага і пяцітомнага тлумачальнага слоўніка да лінгвістычнай геаграфіі і дыялекталагічнага атласа беларускай мовы. А была ж яшчэ брама неўміручасці і навастрыі. Ён разумеў, пісьменнік пісьменнікам, а гады ляцяць, і ён лічыў сябе майстрам слова і вопытным спецыялістам. І што? Што вы думаеце, што я буду 150 гадоў жыць? Трэба хутчэй і гэта. Ён гэта лічыў вельмі адказным і важным. Именно вот гэту работу, навукова-рэдактарскую работу як вучонага мовазнаўцы і лексікографа. Ну, можа, нечым і паступацца прыходзілася яму ў плане мастацкіх сваіх зацікаўленняў. Тады ён ехаў у выхадныя на дачу, а то і дома, кажа, я папрацаваў. Вось. У выхадныя мы не працавалі. Я працаваў, ён не. Дарэчы, таму, што на плошчы Якуба Коласа стаіць помнік менавіта Якубу Коласу, а не каму-небудзь іншаму, мы таксама не ў апошнюю чаргу абавязаны навуковай дзейнасці Кандрата Кандратавіча. Таксама ў гэтым будынку некалі мы абмяркоўвалі праект помніка Якубу Коласу на плошчы Якуба Коласа, вот той, который зараз там стаіць. Ну, конечно, многія мастакі, асабліва скульптары, ну, не прынялі гэты помнік. Ім здалося, што наш маэстра Азгур натуралістычна выбудаваў вот эту самую кампазіцыю. І всем здавалася, што вот, недзе вот это душыць вот этот самый аб'ём этих ног, аб'ём этих фігур. Спрачаліся вельмі жорстка. Крапіва сядзеў моўчкі, але не маглі же абмінуць. І вот это міністр культуры пытае: «Ну, Кандрат Кандратавіч, а вы як лічыце?» Ён кажа: «Ну, калі паслухаць гэтых, так нібыта выдатны помнік, а калі паслухаць гэты, ну, так ёсць недапрацоўкі». Так а што будзем рабіць? Кажа: «Давайте будзем прымаць, таму што можам аказацца так, што фінансаванне не дадуць і плошча будзе лысай», як ён сказаў. Але чым бы ні займаўся Кандрат Кандратавіч, ён у першую чаргу заставаўся выдатным пісьменнікам. Крапіва пражыў амаль цэлы век. І не гледзячы на тое, што яго сатырычнае слова упершыню прагучала ў пачатку мінулага стагоддзя, у пачатку нашага стагоддзя яно гучыць ніяк не цішэй, а часам нават і больш актуальна. Ну вось пабачыла. Цяпер я з небам квіта. Няхай туды імкнуцца праз вякі энтузіясты, дзівакі, а мне мілей маё карыта. Кандрат Крапіва. Дедушка, все знают твои басни. А что ты еще написал? Я за сваё жыццё, Варанька, шмат чаго напісаў. Байкі, эпіграмы, п'есы. Нават раман напісаў. Праўда, не скончыў. Перакладаў іншых аўтараў. А вось моя апошняя кніга. «Загадкі деда Кандрата» называется. Я хочу табе яе падараваць. Ой, дзякуй, дзядуля. Мне она вельмі падабаецца. Мне таксама яна падабаецца. Упэўнена, што яна спадабаецца і іншым дзеткам і дзядкам. Кандрат Кандратавіч пайшоў з жыцця на досвідку 7 студзеня 1991 года. Інтэрв'ю праўнучцы Варвары было практычна апошнім разгорнутым расказам Кандрата Кандратавіча пра сваё дзяцінства і юнацтва. На надмагільным помніку адліты яго ўласныя словы, што вызначаюць жыццёвую пазіцыю і творчае крэда майстра. Мною валодала жаданне ўмяшацца ў жыццё і сёе-тое ў ім паправіць. Ну, девушка, ну мы уже тут включили, давай поговорим, может. А? Но мы уже включили. Включили, да? Да. Хорошо. Чуеце, хлопчыкі, дзяўчаткі, прапаную вам загадкі для гульні цікавай новай трэніроўкі разумовай. Словы двухаблічныя, не для всех привычные. Як их разгадаете, весточку мне дайте. Я сардэчна буду рад, с правіданнем, дед Кондрат.